Вось так выглядае мой манітор. Звярніце ўвагу, як асвятленне за маніторам рэагуе на ўсё, што на гэтым маніторы адлюстравана. А што калі я скажу вам, што так можна зрабіць з будзе-якім маніторам або тэлевізарам, які прымае сігнал па HDMI кабелю? Зацікавіліся? Тады набірайце смашняў. Гэта канал Праграмісцкі кут. Мяне завуць Лёша, а мы пачынаем. Зіма, усе упрыгожваюць ялінкі, вокны, гірляндамі рознымі і гэтак далей. А я распавяду вам, як упрыгожыць вокны на вашым стале. Ну, вы зразумелі, да? Зразумелі? У 2004 годзе, каб палепшыць уражанне і павялічыць адчуванне паглыблення падчас прагляду контента на тэлевізары, кампанія Philips выпускае тэхналогію Ambilight. Ідэя заключалася ў тым, каб стварыць атмасфернае падсвятленне, якое пашырала бы колеры экрана на сцену за тэлевізарам. На маю думку, ідэя геніяльная і працоўная. Паглядзіце самі. Тэхналогія сама па сабе даволі простая. Не вельмі складаная, але праз патэнт іншыя вытворцы тэлевізараў і манітораў не могуць паўтарыць тэхналогію адзін у адзін. Таму і рынок, апроч тэлевізараў, і я падкрэсліваю, тэлевізараў, Philips нічога прапанаваць і не можа. Ды і самі тэлевізары Philips з тэхналогіяй Ambilight каштуюць заўважна даражэй. Але ў мяне, па-першае, манітор, па-другое, на ім бачны лагатып LG. Я вам хочу распавесці, як сваё асвятленне зрабіў я і якія альтэрнатывы існуюць сёння. Адным з найпапулярнейшых вытворцаў падобных рашэнняў з'яўляецца фірма з назвай GoV. Яны прапануюць свой прадукт, які складаецца з невялічкай камеры, якая усталёўваецца зверху вашага экрана, то бок манітора або тэлевізара, і LED-стужкі, якая мацуецца ззаду яго. Рашэнне даволі універсальнае. Вам асабліва не патрэбна нічога з умоў, вам трэба проста усталяваць камеру, з дапамогай якой будзе считвацца тое, што адлюстроўваецца на экране і будзе перадавацца на вашу LED-стужку. Сярод мінусаў можна азначыць крыху запаволены час рэакцыі на змены выявы. Вы наўрад ці гэта нават заўважыце, калі не будзеце прям сядзець з камерай там і таймерам і прыглядацца, колькі мілісекунд заняла перамаляванне LED-стужкі. Праз той факт, што гэта камера, ёсць шанец, што ў залежнасці ад навакольнага асвятлення можа змяняцца перадача колераў. Аднак найбольш, мне здаецца, непрыемным мінусам з'яўляецца той факт, што перад вашым маніторам літаральна ў бок карыстальніка глядзіць такі рожык з камерай, які мусіць чытаць выяву з манітора. Дадам яшчэ, што менавіта такое падсвятленне зрабіў сабе адзін з контент-мейкераў беларускіх і стрымераў, спадар Малаток, таму запрашаю спытаць у каментарах пад яго відэо, як яму гэтае падсвятленне. Спасылачка ў апісанні. Як у мяне падсветка працуе? Вы бачыце, мне падсветка мігціць пад крылы гэтага скаймага. Ну, это выразна, я б вам сказаў. Гэта пантовае, для гэтага і наладжваў. А, там же гэта скаймага і нейкую марталку выцягнуў, але трэба святло падкруціць. То у меня эта подсветка твар перебивае. Але пацешна. У меня подсветка арыентуецца на цэнтр экрана, то, што на цэнтры экрана адбываецца, яно перадаецца асвятленнем на фон. Файна. Сінкбоксы фактычна з'яўляецца аналагам самазборнага варыянта, які адразу ўжо запакаваны ў якасці канкрэтнага прадукту фінальнага, які можа быць цікавым некаторым карыстальнікам. Трэба адзначыць, што кошт такіх рашэнняў не дужа і маленькі. Прысутнічае адзіная умова выкарыстання, на ваш экран мусіць падавацца сігнал менавіта праз HDMI. То бок, калі вы хацеце усталяваць нешта падобнае на свой смарт-TV і карыстаецеся менавіта функцыямі смарт-TV, то, хутчэй за ўсё, такое рашэнне не будзе працаваць. Трэба, чтобы была падлучана ноутбук, кансоль, якая-небудзь іншая прылада, якая дае сігнал па HDMI. Тады гэта рашэнне працуе. Адказ на пытанне, як гэта працуе, ляжыць якраз у гэтых умовах. Скрыначка аналізуе сігнал, які паступае праз HDMI і такім чынам кіруе LED-стужкай. Адным з вытворцаў такіх прадуктаў з'яўляецца кампанія Fancy LEDs. Я купіў одну такую прыладу 2 гады таму, але, на жаль, праз тое, што мой манітор 21:9, ён просто не падтрымліваўся і абразаў мне выяву да 16:9. Таму уладальнікі манітораў 16:9 могуць аблегчыць сабе жыццё, просто купіўшы такую скрыначку, налепіўшы LED-стужку і запітаўшы яе.
Трэба адзначыць не самую найлепшую падтрымку кліентаў, бо калі я зразумеў, што не пасуе гэтая скрыначка да майго манітору, мне прыйшлося скантактавацца з саппортам і распавесці сваю праблему, на што мне адказалі, што яны нігдзе не пазначалі, што это будзе падтрымліваць манітор 21.9, таму нічога з гэтым парабіць не могуць. Ці мог я неяк паўплываць на гэта, не ведаю, але, на жаль, як ёсць. Аднак мы можам сабраць падобную штуку сваімі рукамі. І у гэтым ёсць некалькі пераваг. Па-першае, вельмі цікавы досвед і прыемныя пачуцці ад таго, што вы зрабілі гэта сваімі рукамі. Па-другое, суадношанне бакоў, якое будзе падтрымліваць ваша сістэма, будзе залежаць толькі ад адзінага кампанента у гэтай ўсёй звязцы. Па-трэцяе, у вас заўсёды будзе магчымасць сказаць: глядзі, як свеціцца, я сам зрабіў. А я на самой справе рэгулярна гэта раблю. Вы таксама атрымаеце некаторую гнучкасць у гэтага рашэння, бо, так бы мовіць, мазгавым цэнтрам будзе з'яўляцца Raspberry Pi, якая можа займацца не толькі асвятленнем, а яшчэ дадатковыя нейкія сервісы для вашага, можа быць, разумнага дому ці сеткавыя нейкія задачы будзе выконваць. Ну што, зацікавіў? Тады давайце я вам раскажу, як гэта рабіць. Спачатку ўсё роўна мушу заўважыць, што вам спатрэбіцца абавязкова нейкая прылада, якая робіць HDMI-сігнал для вашага манітора ці тэлевізора. І ўсё тое ж самае, як з синтбоксамі. Цяпер давайте перайдзём да моманту, што нам увогуле спатрэбіцца, каб паўтарыць гэты сетап. Для пачатку вам спатрэбіцца адрасная LED-стужка WS2812B. Калі я не памыляюсь яе мадэль, калі што, тут будзе дзесьці выпраўленне на гэтую тэму. Яна і з'яўляецца асвятленнем для вашага манітора. Яе трэба будзе падлучыць пад Raspberry Pi, і яе можна купіць за некалькі долараў за 5 метраў ці штось накшталт. Яна бывае рознага размяшчэння дыёдаў на метр. Я канкрэтна карыстаюся 60 дыёдамі на метр, і, калі шчыра, раю і вам. Яшчэ яны бываюць з аховай ці абаронай ад вады. Гэта па факце проста сіліконовая трубка, у якой ляжыць гэтая сцежка. Яна празрыстая сама па сабе, але можна яе крышачку адпрацаваць наждачкай і атрымаць нейкае такое рассеиванне святла, якое створыць яшчэ больш такі прыгожы плаўны эфект. Важна падкрэсліць, што існуюць LED-стужкі, якія спажываюць 12 вольт, прадназначаны для выкарыстоўвання з 12 вольтамі тока. Я не ведаю, як это больш грамотна сказаць, але это важны нюанс. Вам патрэбна LED-стужкі, якія прадназначаны для 5 вольтаў. Як я ўжо казаў раней, самой LED-стужкай будзе кіраваць Raspberry Pi. Яго я вам паказаць не магу, бо ён вісіць у меня за маніторам і займаецца падсвятленнем проста зараз. Выбіраць можна любую сучасную мадэль. Яны пачынаюцца ад 2 гигабайт памяці і каштуюць ад 50 долараў. Але калі вы раптам захочаце, каб гэтая Raspberry Pi займалася не толькі асвятленнем, але чымсьці яшчэ, раю прыглядзецца на больш дарагія варыянты, дзе будзе больш аператыўнай памяці. У той час, калі Raspberry Pi будзе з'яўляцца нашым мазгавым цэнтрам, нам усё яшчэ патрэбна неяк на гэты мазгавы цэнтр падаць відэасігнал. З гэтым цудоўна справіцца картка відэазахопа, якую можна ўзяць дзесьці ў Кітаі баксаў за 10-20 кшталту такого. Патрабаванні да відэакарткі. Яна мусіць патрэбліваць HDMI pass-through, так званы. Это азначае, што калі мы падаем HDMI сігнал, яна такі самы сігнал аддае потым за сабой, пасля сябе, на манітор, а таксама падае на USB ўжо сам відэапаток, каб яго маліна магла счытаць, апрацаваць і падаць адпаведны колер на LED-стужку. Менавіта гэты кампанент і з'яўляецца кампанентам, на які трэба уважліва звяртаць увагу, каб ён падтрымліваў менавіта той манітор, які вам патрэбна, і менавіта тую раздзяляльную здольнасць, і менавіта такую частоту абнаўлення кадраў, і менавіта такое суадношанне бакоў. Бо, напрыклад, вось гэтая канкрэтная картка не падтрымлівае маніторы 21:9. І даведацца пра гэта можна толькі, звычайна, паспрабаваўшы, бо вытворцы не вельмі часта пазначаюць гэты момант у апісанні да тавару. І вось, на жаль, так, ніякага адэкватнага спосабу заранее ведаць, што менавіта вы заказваеце,
у мяне няма. Мне пашчасціла, самай першай карткай была картка, якая падтрымлівае 21/9, ніякіх праблем не было. Гэтую я заказаў крыху пазней для іншых мэтаў, але я паспеў заўважыць, што 21/9 суадношанне бакоў яна не падтрымлівае. Усю гэтую схему трэба неяк сілкаваць, і да блоку жыўлення на самой справе патрабаванні даволі сур'ёзныя. У залежнасці ад таго, колькі дыёдаў будзе на вашай LED-стужкі, будзе і спажыванне электрычнасці павялічвацца. Як мінімум, Raspberry Pi мусіць спажываць ад 1 ампера, а лепей раяць па дакументацыі выкарыстоўваюць 3 амперы. Плюс сама LED-стужка, асабліва калі яна свеціць белым, спажывае нашмат больш электрычнасці, нават чым той Raspberry Pi. Я дзесьці бачу ва інтэрнэце існуюць розныя калькулятары. Я сам сабе взяў на 10 ампер, то бок это атрымліваецца каля 50 Вт. Ім я і карыстаюся, і агулам усё мяне задавальняе, і ўсё хапае, праблем не вынікае. Наколькі я бачу, набыць падобныя блокі можна долараў таксама за дзесятку ці штось накшталт. Апроч таго, HDMI, які ўжо выкарыстоўваюцца, каб перадаць відэасігнал ад вашага, напрыклад, камп'ютара да манітора, вам спатрэбіцца яшчэ адзін такі самы, прыблізна такі самы HDMI кабель, які будзе выкарыстоўвацца таксама ў схеме. Яшчэ вам абавязкова спатрэбіцца microSD-картка, так як Raspberry Pi это фактычна камп'ютар, які выкарыстоўвае Linux. Гэты дыстрыбуців Linux трэба на гэтую картку абавязкова запісаць. Яшчэ вам спатрэбіцца DC-раз'ём тыпу мама. Выглядае ён прыблізна вось так. За пачку такіх вы заплаціце не больш за $1. Для зручнасці вам таксама спатрэбіцца вось такія вось правадочкі. Я іх называю макетныя правады. Яны вельмі папулярныя сярод тых, хто робіць розныя праекты на Raspberry Pi або Arduino. Гэта не абавязкова, але трэба знаць, што вось у гэтым раз'ёме яны лепей фіксуюцца ў месца заціску, чым агалённыя правады. Агалёныя правады могуць выскачыць. І такі варыянт будзе, як мне здаецца, больш прыярытэтным. Яны таксама нам спатрэбяцца, каб аб'яднаць саму Raspberry Pi з LED-стужкай. Яшчэ нам спатрэбіцца какой-нибудь USB Type-C кабель непатрэбны, бо мы его парэжам. Вельмі пажадана мець паяльнік. Кшталту такога, або стары бацін паяльнік таксама падыдзе. Ён не моцна абавязковы, але з ім будзе лепей. Усё агулам апроч інструмента не мусіць стоіць даражэй за $100. Такім чынам мы абганяем варыянт з сінкбоксам амаль у 2 разы па коштах. Ну, а давайте цяпер разбірацца, як усё гэтае мы будзем сабіраць. Так як свой варыянт я рабіў ужо больш за 2 гады таму, я, на жаль, не змагу прадэманстраваць вам працэс зборкі, але я абавязкова распавяду ўсё на канкрэтным прымеры, што, дзе, як трэба зарабіць, каб атрымаць падобны результат. Першае, з чым нам трэба разабрацца, гэта з даўжынёй LED-стужкі, колькасцю дыёдаў і дзе менавіта будзе ісці пітанне да ўсей схемы. Робіцца гэта проста. Прыкладзіце стужкі па перыметру манітора, падлічыце абавязкова, колькі атрымалася ледаў. Канцы стужкі лепей пакінуць прыблізна ў тым месцы, дзе будзе жыўленне. У маім выпадку гэта ліва ніжні кут. На кутах манітора LED-стужку можна скласці прыблізна вось так. Або прыдумаць нейкія дапаможнікі з пракладкай кабелю. Маі дапаможнікі мне дасталіся ў спадчыну ад Fancy LED, пра які я расказваў раней. Яшчэ як варыянт можна разрэзаць LED-стужку і прыпаяць правадамі, які дазволяць вам сагнуць ее ў патрэбным месцы. На кожным з канцоў LED-стужкі могуць быць спецыяльныя раз'ёмы. Лепей іх не адрезаць, яны нам спатрэбяцца. Далей ад непатрэбнага USB кабеля можна адрэзаць ту частку, якая не Type-C. У залежнасці ад тыпу кабеля у яго будзе або 4, або 2 маленькіх провода внутры. Нам цікавяць толькі тыя, якія адказваюць за 5 вольт і зямлю. Звычайна яны абазначаюцца як чырвоны і або белы, або чорны. У іх будзе такая плётка ці экранаванне. Гэтыя правады мы загаляем і аб'ядноўваем іх з адпаведнымі правадамі ў LED-стужцы. Я ўвогуле спачатку зрабіў гэта, проста скруціўшы гэтыя правады, але лепей ўсё ж такі запаяць, бо так больш надзейна. А аб'яднаныя правады, у сваю чэргу, мы зафіксуем у DC-раз'ёме. Чырвоны правод ідзе ў пазітыўную клему, чорны або белы ідзе ў негатыўную або ж зямлю. Вось тут, як варыянт, можна таксама падпаяць гэтыя канцы
да макетных правадоў, бо яны маюць на канцах спецыяльныя металічныя кантакты, якія лепей фіксуюцца ў DC раз'ёме. На гэтым этапе можна мацаваць стужку да манітора. На адваротным баку клейка лента, таму проста загаляеце яе і лепіце ў тое месца, якое вам патрэбна. Далей зноў можна скарыстацца макетнымі правадамі або падпаяцца самастойна. Нам трэба пад'яднаць GPIO 18 пін на Raspberry Pi з зялёным вывадам нашай LED-стужкі. 18 пін, калі я не памыляюся, на ўсіх мадэлях знаходзіцца ў прыблізна адным і тым жа месцы. Гэта 6 пін вонкавага ряду. Але ўсё ж такі лепей удакладніць у інструкцыі да канкрэтна вашай малінкі. У раз'ёме, які на стужцы, трэба аб'яднаць з зялёным проводам. Калі верыць некаторым інструкцыям у інтэрнэце, гэтага, па ідзеі, мусіла і хапіць. Аднак мой досвед паказвае, што гэтага яшчэ недастаткова. Нам трэба яшчэ, як я для сябе гэта тлумачу, сінхранізаваць зямлю, якая ідзе на маліне, з зямлёй, якая ідзе ў LED-стужцы. Для гэтага мы возьмем літаральна наступны пін на малінкі і аб'яднаем з белым, ці, можа быць, чорным у вашым выпадку, проводам на нашай стужцы. Што ж, віншую, найбольш складаная частка па наладжванню жалеза мы, в прынцыпе, скончылі. Нам па факце засталося толькі ўставіць HDMI ад нашага, напрыклад, камп'ютара ў картку відэазахопа ў менавіта HDMI in, і з HDMI out або output або pass-through мы праводзім HDMI да манітора, а USB кабель ад карты відэазахопа мы вставляем в саму малінку в USB порт. Ну і калі мы ўжо скончылі з жалезнай часткай, давайте перайдзем да падрыхтоўкі карткі памяці і аперацыйнай сістэмы. Гэтая частка амаль цалкам будзе праводзіцца за камп'ютарам, таму давайте пераедзем туды. Для пачатку нам спатрэбіцца спецыяльны софт, які можа запісаць дыстрыбуців на картку памяці. Іх існуе даволі шмат розных, але я вам раю менавіта Raspberry Pi Imager. Сцягваем праграму і усталёўваем яе. Наступным крокам варта спампаваць ужо гатовы дыстрыбуців менавіта пад задачу, якую мы робім гэта ўсё. Hyperbrain. Знаходзіцца он, зараз вы бачыце на экране, як знайсці яго. Сцягваем гэты файл. У мяне яны, вядома, ўжо сцягнутыя, таму я націскаю Cancel. Запускаем Raspberry Pi Imager. Аперацыйная сістэма у меня на беларускай, таму я, калі шчыра, не ведаю, чаму ён размаўляе са мной па-расейску. Але тут мы абіраем мадэль нашай Raspberry Pi. У наступным меню указваем образ, які мы толькі што сцягнулі. Hyperbrain. Зараз самы час падрыхтаваць флешку, на якую мы будзем записываць дыстрыбуціў, таму вставьте картку ў картридер. А ў наступным меню абярыце яе. Увага, гэта зацярэ ўсе вашыя даныя на дыску, таму не пераблытайце. Раю правесці наладкі, каб не прыйшлося у выпадку чаго падлучаць Raspberry Pi да манітора, а можна было зайсці аддалённа. Укажыце пароль, адразу падлучыце да вашего Wi-Fi, калі ёсць. Абярыце тайм-зону і не забудзьцеся уключыць сервіс SSH. У межах гэтага гайда нам ён не спатрэбіцца, але у выпадку нейкіх праблем гэта будзе вельмі карысна. Працягвайце і пацвярджайце запіс. Далей уставьте картку памяти у слот для microSD карткі в вашем Raspberry, подлучайте ўсе правады і чакайце вось такога вясёлкага эфекту. Нават пры дэфолтных наладках, калі ўсё правільна было зроблена, яно мусіць з'явіцца. Асцярожна, эфект вельмі яркі. Далей нам трэба зайсці на канфігуратор праз веб-інтэрфейс. Ён будзе знаходзіцца па IP-адресу вашай малінкі на порце 8090. У маім выпадку ён крыху адрозніваецца, бо я ўжо правёў наладку. У гэтым інтэрфейсе трэба даць ведаць нашай малінцы, якая менавіта LED-стужка да яе падлучана. Устанавіце колькасць ледаў у гэтым пункце. Праверце, што GPIO number 18. І таксама яшчэ устанавіце колькасць ледаў у гэтым месцы. Захаваемся. Далей трэба перайсці ў наладкі размеркавання ледаў.
На гэтай укладцы трэба пазначыць, колькі ледаў у вас знаходзіцца зверху, знізу, злева і справа. А таксама адзначце вось гэтую птушку, калі вы выкарыстоўваеце накірунак супраць гадзінніка. Не забудзьцеся захаваць. Ледстужкі могуць адрознівацца парадкам кіруючых сігналаў, таму трэба правесці каліброўку. Зайдзіце ў гэтае меню, націсніце Continue і укажыце, што вы бачыце, калі колер чырвоны і калі зялёны. Часта бывае наадварот, і вы замест зялёнага на самой справе бачыце сіні. Таксама трэба указаць, адкуль браць відэасігнал, які мусіць апрацоўвацца. Ён тут хутчэй за ўсё будзе адзін, але абярыце даволі нізкую раздзяляльную здольнасць, бо тады працэсінг будзе адбывацца хутчэй. У маім выпадку это 720p. Зноў не забываем захавацца. І цяпер нам трэба сказаць, што вось гэтыя нашыя леды мусяць свяціцца адпаведна вось гэтаму нашаму сорсу. Робіцца гэта вось гэтым меню. Выбіраеце Enable і выбіраеце канкрэтны вось дэвайс, які мы толькі што наладзілі. Ну а теперь можете включать любимый сериал, фильм, мультфильм, YouTube-шоу на увесь экран і атрымліваць асалоду так, як раблю гэта я ўжо апошнія 2 гады. Дарэчы, раю скарыстацца беларускімі рэсурсамі кшталту Кінакіпа, Анібел, Кавярня.